Матильда. Дом дому розниця. Однойчи в неділю з раниці готувала я обід. Пайшла по бульбу і не могу трапити у склеп. Акурат перед дверима примастився слимак. Что такое? Что за манеры? Парковаться перед чужим уваходом. Я на ваш дом ледь не наступила. Дякуй Богу, бо гэта была б незваротная страта. Другого такого дому я б не знайшоў. Такого не рация. З гледзішча архітэктуры гэта поўны нонсенс. Гэткае перабольшанае барочнае ўпрыгожанне. Варта вам знайсці сабе лепшы дом. Даруйте. Але ж вы мой дом нават як след не агледзелі. Спачатку зазірніце, а пасля крытыкуйце. Мне было цікава, які дом сярэдзіны. Ну, па-першае, вокнаў няма. І як праветрываць? А па-другое, няма ані лазенкі. Спадарыня Матыльда. Гэтая ракавінка проста як на мяне зробленая. Калі вы крыху патаўстеце, то больш у яе не ўлезеце. Выбачайце, што я наагул заступіў вам дарогу. Не крыўдуйце адразу. Калі хочаце, я спланую вам новы дамок, які выканае ўсе патрабаванні да сучаснага жытла. Я выпрабавала шэраг смелых праектаў, але яны не адпавядалі ўявам замоўцы. Урэшце ў мяне выйшла гэткая практычная мяшчанская віла з балконам і цяпліцай. Апошняя спадара слімака патешыла найбольш. Урэшце я змагу вырошчваць салатку і ўзімку. Раптам дамок пачаў хістацца, як падчас землятрусу. Гэты дамок мне зусім не пасуе. Ён надта цяжкі. Я яго на спіне ні за вошта не ўнясу. Навошта яго кудысьці насіць? Звычайныя дамы заўжды стаяць на адным месцы. Пойдзіце сабе ў краму ці на працу, а потым зноў вернецеся дамоў. Выключана. Ведаеце, колькі мне трывае дапаўсці адсюль на новых страшыцаў? А вы хочаце, каб я адразу ж поўз назад? От, слімакі, вам патрэбны трэйлер. Што-што? Трэйлер. Прычэп. Ну, карацей, фургон. Зраблю вам дом на колах, а потым можаце, як вам так карціць, пераехаць разам з ім. Слімак сачыў за маёй работай, ажно вочы з ілба палезлі. А цяпер едьте. Тьху, ну я і спалохалася. Што ж вы гэта робіце? Па роўным месцы паўсці магу, але выцягнуць яго на горку не. Вы што, конь? Трэба набыць сабе машыну, а фургон узяць на прычэп. Спадарыня Матыльда, адкуль у мяне грошы на машыну? Но што мне было з ім рабіць? Я пайшла ў краму з цацкамі і набыла яму элегантную і надзейную машыну на батарэйках. Ну, паспрабуйце праехацца. Да не ў капот, вам жа за руль трэба. І не выпускайце яго з рук. Разумею, каб па дарозе не вываліцца. Ну, гэта ж вам не бездарожнік. Вы мусіце ехаць па шашы. Едьте помалу, не глядите налево-направо, трымайтеся своего боку. Иншие, коли что, вас объедут.
Такая хуткасть супраць закону прыроды. На шчасце, у слімака няма касцей, таму нічога сабе зламаць ён не мог. Спадару, слімак, куды гэта вы падзелі дома машыну? Ён нічога не сказаў. І папраставаў прэч, як шалёная маланка. Я хацела падвысіць ягоную культуру побыту, але марна. Дзе там? Слімак законаў не чытае, ды свае мае. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.